Добрый дзень, вітаю вас у мястэчку Любча, знакамітым сваёй гісторыяй, сваёй сыраварскай традыцыяй, нёманам і бусламі. Атрымалася так, што і я, і мой муж, мы не любчанскія, але нашу сям'ю, можна так сказаць, стварыла валанцёрства на Любчанскім замку, куды мы прыехалі нават з розных рэгіёнаў Беларусі. Мой муж з Гомельшчыны, я з Меншчыны. І настолькі нам спадабалася гэтае месца, што мы вырашылі тут таксама пасяліцца. Вось, набылі гэты участак і паціху сталі цікавіцца гісторыяй, што адкуль дзе, і даведаліся, што цяпер гэта вуліца Чайкоўскага, але калісьці гэта была адна з самых старых і гістарычных вуліц Любчы, которая раней называлася Лоцеўская. Цяпер мы тут паціху будуем дом, завялі гаспадарку, трымаем козачак, варым сыры, ну і дастаткова часта сустракаем тут гасцей. Мы набылі гэты участак. Тут стаяў калісьці старэнькі драўляны дом, куды прыязджала бабуля на лета. Вось гэта было, так, нашаму сыну сёлета 13, значит, дзесьці ўжо гадоў 15 таму набылі і паціху пачалі тут абжывацца. Мы с вами знаходзімся у этнаграфічным рэгіёне, который называется Панямонне. Всё жыццё гэтага рэгіёна сканцэнтравана, канешне, на Нёмане. Мне вельмі падабаецца, што існуе менавіта тут, на тутэйшых землях, такі панятак, як Любчанскі край. Это водгулле таго, што Любча заўсёды, хаця і была мястэчкам, была вельмі значным цэнтрам. Тут вся Любча, яна выцягнутая ўздоўж Нёмана, што вельмі зручна для любімай беларускай птушачкі бусла. Я называю, прынамсі, Любчу буслінай сталіцай Наваградшчыны. Не буду я ўжо так высока лезці да вобласці, але вот тут найбольшая канцэнтрацыя буслоў, прычым жывуць, і нават наш замак Любчанскі я называю замак пад белымі крыламі. Потому што пакуль яшчэ там трохі пражывалі людзі, буслы там не сяліліся, але калі апошнія людзі адтуль былі адселеныя, буслы сталі нават ствараць гнёзды не толькі вакол парка, але нават на самім замку. Это, напэўна, самая такая яркая наша прыродная асаблівасць акрамя Нёмана – гэта буслы. Буслы жывуць тут праз 2, 3, 4 падворкі дакладна. Як я смею, што ў кожнага тут ёсць свой бусел, свой вожык, свой кот і свая каза. На месцы нашага дома стаяў стары драўляны дом, который належаў яшчэ папярэдняй гаспадыні. Цікава, што муж знайшоў на гарышчы дакументы аб тым, што гэты дом будаваўся ў 1930-х гадах. Вот, но пасколькі ён быў драўляны, невялікі, і месцамі ўжо сцены ў яго спарахнелі, яго трэба было зносіць пад нуль. Атрымліваецца, што быў узведзены каменны мур зараз у нас. О, бачыце, прывучылі паміж ног карміць, яна і лезе. Туды думае, што малачка атрымае. Вось, ну, пасля сталі ўзводзіць сцены у такой цікавай тэхналогіі. У нас каркасны дом, а сцены гэта прэсаваная салома з глінай. Лёгкі саман ён называецца, па-другому яшчэ. Вось, але аказалася, што это такая, ну, ўсё ж такі непростая тэхналогія, хаця і экалагічная, але дастаткова такая і грашовая, і часазатратная, поэтому мы яшчэ у гэтым плане працягваем будавацца. Будаўніцтва дома у тэхналогіі лёгкі саман, но это было прынята рашэнне мужам. Вырашылі паспрабаваць экалагічны варыянт будоўлі. Вось, так, гэтага амаль на 90% гэтым всем займаўся мой муж. Быў перыяд, што трошкі яму памагалі, но это былі так, наёмныя работнікі, альбо просто знаёмыя, которых можна было наняць, каб яны дапамаглі на невялікі перыяд. А так, в цэлым, там займаўся муж, но думалі, потому што дастаткова цікава, і плюс мы самі можам рэгуляваць шырыню сцен, і калі яны дастаткова шырокія, то ён будзе такі, ці добра трымаць цяпло, у ім будзе добра дыхацца. Вот, вырашылі паспрабаваць, што з гэтага атрымаецца. Не, пакуль тут яшчэ нічога ў плане камунікацыі няма, потому што зараз трэба займацца вонкавай аддзелкай дома, тынкоўкай, замяніць часовае пакрыццё на даху ўжо на, як оно правильно называецца, на такое добрае пакрыццё. Вось, тут яшчэ вельмі многа працы насамрэч тут. Хацелось бы расказаць і паказаць больш, але
все на перспективу. Зараз ми маємо квартиру, яку нам представили від мужової роботи з виглядом на Любчанський замок. Ось. Ми проживаємо там. А тут у нас господарка, будовля і місце, де ми можемо зібратися з сябрами, з сім'єю, з нашими свояками і добре відпочити. Ми поки ще протягуємо будувати дом. Тут, звісно, шмат ще чого хочеться зробити, доробити. Але ось яблучний сир ми готуємо з яблуків, які вирощуються в нашому саді. У нас достатково старий і добрий сад, який залишився ще від попередньої господині. І маємо невеликий огородик, там бульбу не садим, скажу чесно, вже скільки років не садим. Вот, тому що це все тяжко, і огород, і сад. Але так садим щось для себе, ну і полову вже займають кабачки, гарбузики, це вже для козочок, щоб були смаколики на зиму і на осінь. Ну що, да. Ника, принеси хлебушка. Мачно, да, мачно. Это у нас 4-месячная Куся, альбо Кусяндра. Потому что ранее она, коли была маленькая, она кусалась. А теперь Ника стала вельми пристойная и может только часом пальчики облизать. Это наша пастушка. У нас две молоденькие козочки. Они дуже ручные, их дети выкормливали, можно сказать, молоком с соски, то шкодовали, когда их от мамки отняли после, ну, тут две козочки от двух разных мамочек. Вот, але они плакали трошки, так вот дети их приручили, полили сосочки, они смоктали, и вот такие ручные стали, хотя были вельми дикие. А Кусяндрочка наша, она, у ее при родах пошкодилась ножка, и она долгий час кульгала, мы боялись, что ну, і вона буде кульгавая на все життя, але, господи, як всі так кози скакали, як скаче вона зараз. А це овечечка. І вона у нас подобна вельми на ягнятку, і поэтому трошки кошлатенькая, поэтому мы ее овечечкой называли. Такие малыши, они сябровочки разом з Кусей. У нас зараз 4 дойные козочки, 3 такие козлики дорослые и 3 козлянятки, то бок выходить. Сколько? 7, 10, но козляняток мы будем отдавать, мы их подгодовываем. Мы хотим передать сябрам, и они хотят завести себе живелок. Так что малыши у нас так, покуль, на перетрымце, в дитячем садку. Хочу вас еще познакомить с нашими головными спонсорками сыру, козочками нашими. Вот, там у нас пастятся дойные козочки. Некоторые из них навод умеют робить один цікавий трюк. Шура, рихтуйся. Шура, просить. Так, головой. Хорошо, молодец. Просить. Да, ну, давай. На. Вот. Да. Шура, просить. Головкой, молодчина, просить. Да. Покажи, Шурочка, просить. Вот, она у нас одиная такая артистичная, вот. И она стала показывать, коли щось хочеться, ну, треба її підказувати, як буває, як собачку, показати. І от вона так же само робиться, і ще вона у нас часом устраиває танці. Вона може по кругу бігати і головою вот так вот маклять пригоже. Но это под настрой, тут уже її не упросиш. Да, Шурика? Вони вельми ручні, вельми добрі. І догляд, і лікування, і на доєння – це на наших хлопцях. І на моєму мужі, і на моєму сині. Я не вмію доїти. Я спробувала, у мене не отрималося. Этого зробити. У мене просто, насамрэч, у мене такі по природі трохи проблеми з координацією, гулом, зрозуміти, що за чим. І мені так це і не вдалося. І я взяла на себе всю справу по переапрацовці молока. Ось, сыроварские вот эти справы, а догляд, хотя кормить, там, их отвезти, привезти, попоить, я это все умею. Я умею, их вельми люблю, мне насамрэч козы для меня, я их успрымаю штось кшталту членов нашей семьи, тут у кожной свой характер, у кожной своей цікавності, порівновую їх з собачками. От собаку ми так поколі не завели, але кози з ними стосуватися велізарне задовольнення, особливо коли вони маленькі, вони вельми легко приручаються, потім бігають за тобою. Вот, дети с ними балуются, гуляют, поэтому такие вельми тактильные, классные живёлы. Услов так само лічим. Безумовно, прошлый год у нас был вельми сумный, поскольку было так аномально холодно, незразумело. Это перший год, вот яны живут тут агулом, ну, напевно, годов 10 у нас уже стала буслянка.
Аніводнага бусліняці не было, ніхто не выжыў. Але ў гэтым годзе будзе бачна, сколькі іх, але трошки пазней уже. Калі яны падрастуць і будуць паднімацца на ножкі, будуць тату, маму сустракаць з ежай, тады ўжо будзе бачна. Звычайна альбо 2, альбо 3 у гнездзе. Атрымалася так, што мой муж, ён з Гомельшчыны, з горада Рэчыца, і так цікава, што рэдкі выпадак, ён гараджанін, калі не памыляюсь, ужо ў 4-м пакаленні. Все ягоныя продкі жылі ў гэтым горадзе, але вось ён чалавек, который заўсёды любіў прыроду, ён нават абраў сабе такую спецыяльнасць, як ветэрынарія, яму ў горадзе заўсёды было некамфортна. Майму мужу пераезд сюды ў Любчу даўся адносна лёгка, потому што ён тут сабе знайшоў працу, ён зараз працуе ветэрынарам. Вот, займаецца кароўкамі, поэтому ему і козак не складана даглядаць. А я гараджанка ў першым пакаленні, але просто настолькі заскарузлая да мозга касцей, што раней для мяне жыццё ў горадзе гэта было абсалютна звычайны, патрэбны, я бы сказала, нават лад жыцця. Я не ўяўляла сябе без штодзённых нейкіх сустрэчаў, імпрэзаў. А атрымалася так, што пераехала сюды, і мне это далося непроста. Я прызнаюся шчыра, напэўна, некалькі гадоў у мяне была, можа, і ў лёгкай форме, але нават дэпрэсія. Потому што я атрымалася чалавек з 2 спецыялізацыямі, не адукацыя. Адукацыя у мяне адна, я журналістка па адукацыі, але ўжо дастаткова доўга я займаюся керамікай. І не моя кераміка, не моя журналісцкая дзейнасць тут нікому не патрэбная, давайте прызнаемся. Тут патрэбныя веды па агародніцтве, па садаводстве, магчыма, па ветэрынарыі, педагогіка, вось так. І слава Богу, што я на той момант была у другім дэкрэтным, у мяне быў час падумаць. Стала мы тут пражываем 7 гадоў, вось. І у мяне быў перыяд, што я магла падумаць, чым я буду займацца, што я буду рабіць. Бо я была на раздарожжы, я і кераміку люблю, і журналістыка мне блізка, але сышлась на тым, што ўсё ж такі трэба працягваць свой шлях у плане керамікі. Вось. І праз прыроду, блізкую прыроду, которая тут вакол, яна паўсюль нас, я зразумела, што моя прырода можа пераходзіць на маю кераміку. Я стала адбіваць расліны тутэйшыя на гліну. Такім чынам паступова нарадзіўся канцэпт стварыць серыю керамікі этнаботаніка менавіта з беларускімі раслінамі і не нейкім пустазеллем, альбо таким выключна з дэкаратыўнымі раслінкамі, скажем так, а менавіта традыцыйнымі раслінамі, за которымі быў такі бэкграунд карысны для беларусаў, потому што ці імі харчаваліся, ці імі лікаваліся, ці у нейкай магіі выкарыстоўвалі, вось. І гэта нават дапамагло мне падрыхтаваць маю першую выставу, прычым зноўку далёка, ажно ў Гомелі, вось, то бок таму, што я патрэбная гэтаму краю, запатрабаваная гэтаму краю, я ішла паступова. Кераміка, прырода ўсё ж такі дапамаглі мне паверыць у свае сілы, у тое, што я магу рабіць тое, што я люблю, і смірыцца з тым, што я тут буду жыць доўга, і, в прынцыпе, палюбіць гэты край. Хочу сказаць адну рэч, Ужо гэта кветачка цвіла, но я магу яе паказаць у даведніку. Яна вельмі важная. Можна я адбегу? Проста яна звязаная з сусветна вядомай парфюмеркай. І у яе асацыяцыі з пахам Беларусі праз гэту кветку. Я взяла з сабою. Стала знаёміцца у тым ліку з рознымі кветачкамі, першацветамі. І атрымалася так, даведалася, што ў нас тут, як і ў многіх рэгіёнах Беларусі, расце пахучая фіалачка. І вось гэта настолькі цікавая кветачка, першацвет, дзесьці з сакавіка па травень на цвіце, на жаль, ужо яна ў нас адцвіла. Тым не менш, калі прыязджаюць госці, я заўсёды ім расказваю, даю панюхаць эту фіалачку. У сусветна вядомай парфюмеркі Софіі Гройсман, которая нарадзілася ў Любчы і пражыла тут 5 гадоў ці 6 першых свайго жыцця, яна на ўсё жыццё асацыюецца з пахам Беларусі. Яна нарадзілася ў 1945 годзе якраз у сям'і яўрэйскіх партызанаў. Вось, бацькі ейныя жылі першыя гады ейнага жыцця тут, і ейны дамок, дзе яны пражывалі,
таксама недалёка вот ад нас знаходзіцца. Па Дзеляцецкай вуліцы туды, як на мястэчка Дзеляцечы ехаць. І справа ў тым, што Сафія, яна з дзяцінства валодала неверагодным нюхам. Так вось мама брала маленькую Сафію з сабой на рынок, каб выбраць самыя лепшыя і свежыя прадукты. Халадзільнікаў тады не было. Вось, але калі Сафія маме гаварыла, што вазьмі, калі ласка, гэта, яно будзе вельмі доўга яшчэ захоўвацца. Вось, і адкуль у Сафіі ўзнікла вось гэтая любоў да кветак, цікаўнасць як бы да этой фіалачкі, да ўсяго. Паваеннае дзяцінства ейнае было дастаткова бедным, у яе не было цацак ніякіх. Нават па іных успамінах, што нічога, акрамя раслін, кветак, которые росли вакол нас, у мяне не было гуляць в плане цацак. І поэтому яна гуляла са шматлікімі кветачкамі, і вось з таго часу яна вельмі моцна полюбіла ружы раз, а па-другое фіялкі два. І самае цікавае, што гэтыя фіялкі, учуць ейны пах, слухайце, это амаль нереальна. Яно вот трэба паднесці просто к носу, і там ледзьве, каб ні ветра не было, нічога, ты можаш штосьці вот учуць. І яна супрацоўнічала і з Діорам, і з іншымі брэндамі, то бок яе называлі нават найлепшым носам Амерыкі. Вось. Софія Гросман, слава Богу, яна жывая. У дзявоцтве яна была ходаш, а калі выйшла замуж, стала Гройсман. Так. Яна прыязджала ў Беларусь, калі не памыляюсь, у 2006 годзе. Наведала не толькі Менск, яна наведала Любчу. Яна хадзіла па гэтай вуліцы, дзе стаяў ейны дамок, расказала вось і пра свае любімыя пахі, звязаныя з Беларусяй. І, дарэчы, вот гэтыя ноткі фіалкі ў яе прысутнічаюць у ейных парфюмерных композициях. Ну, давай еще там. Ой, якая ж ты сырная кошка. Вот кот у нас не есть сыр, а кошка любит. Молодец. Пачала я займацца сыраварствам, здаецца, у 2021 годзе, уже забываю нават калі. Мы заняліся, можна сказаць, амаль выпадкова. Это не планавалася зусім. Атрымалася так, што і першы наш сын, і другая дачка, абое дзяцей маюць пакуль неперанасімасць каровінага малака і прадуктаў з каровінага малака. Вось, і нават калі я іх карміла сваім малаком, але ўжывала прадукцыю з каровінага малака, і мыта перадавалася, іх вельмі моцна абсыпала проста з першых дзён. І неяк са старэйшым сынам мы выяснілі прычыну высыпкі гэтай і смаглі падабраць яму, што яму хорошо пашло казінае малачко. Вось, пасля тваражок глядзім, ён все это есть, все спакойна, но мы доўгі час набывалі гэту всю прадукцыю. Вось, а потым атрымалася так, што калі ўжо тут трохі асвоіліся ў Любчы і участак гэты як бы сталі выкарыстоўваць і падумалі, што хацім завесці ўласных козаў і паспрабаваць, каб уже не набываць, каб было сваё. Тым больш, што муж ветэрынар, яму это догляд за жывёлай не складана все это рабіць. І вось завялі козак, з'явілася малако, свякроў навучыла мяне рабіць тварог, альбо сыр, як яна кажа па-рэчыцку. І калі я забіла весь маразільнік тварагом, я зразумела, што трэба штосьці акрамя тварага навучыцца рабіць. Онлайн паўдзельнічала ў бясплатным майстар-класе па варцы адыгейскага сыра, самага простага, але дастаткова смачны сыр. Пасля пазнаёмілася з тутэйшай гаспадыняй, которая трымае каровак, Людмілай Ціхановіч, і яна навучыла мяне гатаваць сычужны сыр. Вось это ўжо больш складаная тэхналогія. І вось паціху ад сычужнага сыра я ўжо і брунос навучылася дэсертны сыр гатаваць, сулугуні. Але вось к нашым традыцыйным сырам, клінковаму сыру і іншым, у мяне быў такі непросты шлях. Муж уже даўно прасіў паспрабаваць гэта зрабіць, ён любіць нашу традыцыйную кулінарію. А я все, ну пачакай, ну што там, это клінковы сыр, ну чым ён цікавы. Ну вот уже 2 гады я гатую клінковы сыр. І калі ў мяне раней пыталіся, які мой самы любімы гатунак сыра, то я заўсёды казала, я люблю ўсё. Я чалавек, который вельмі любіць малочную прадукцыю. І говорю, все, што мае не даядуць, даем я. Мне без розніцы. Хаця у кожнага у нас дома ёсць свой любімы гатунак сыра. І ў мужа, і ў дзяцей. Вот, бачце, у катоў нават. Вот. А пасля таго, як я навучылася гатаваць клінковы, навучылася пасля яго запекаць у духоўцы да залацістай скарынкі,
Я зразумела, што мой любімы гатунак сыра это традыцыйны беларускі просто клінковы сыр з кменам. Няма нічога смачней. У мяне такое адчуванне, што на нейкім генным узроўні мне перадалось. І самае прыемнае, што і моя мама і свекроў вельмі любяць все нашы сваякі наш сыр. І калі я привезла вось гэты клінковы сыр і паклала яго на стол, а для мяне захаванне нашых сямейных традыцый, спадчыны, памяці пра продкаў, яна неверагодна важная. І калі мне сказалі, што такі же сыр гатавала моя прабабуля домначкай, вот так і называюць домначкай, потому што яны вельмі любілі унучкі, і мама, і цётка. Вот. І сказалі, гатавала домначка, я все, я яшчэ больш так зафанацела па гэтым сыры і сказала, што дакладна мой любімы гатунак. І атрымалася так, што стала займацца сырамі і даведалася пра цікавую рэч, што Любча з'яўляецца адным з старадаўніх цэнтраў сыраварства. Ведаеце? Як бачыце, самая лепшая рэклама любчанскіх сыроў і сыроў з нашага падворка – гэта тое, што іх любяць нашы каты. У пацверджанне таго, што Любча – гэта адзін з цэнтраў сыраварства, у нас нават ёсць фота выявы. Ёсць такі шыкоўны альбом мясцовага фотографа Савы Сіўко. Ён здымаў у міжваенны перыяд, між двумя сусветнымі войнамі. І вось ёсць такі здымачак, дзе выяўлены сыравары мясцовыя. Гэта не Любча, абазначана хутчэй за ўсё вёска Сянежыцы, па-мойму. Але тым не менш, это 1925-30 гады абазначана. І як бачыце, у іх вялікія такія драўляныя формы для сыра. Па апісанні таго, што я чытала, тут рабілі велізарныя галоўкі сыра на 2-4 кілаграмы вагою. Паўцвёрдыя і цвёрдыя сыры, которые выспявалі мінімум 4 месяцы. Пасля таго, як я ўжо засвоіла многія гатункі малочнага сыра, я зразумела, што сыры бываюць не толькі малочнымі. І тут уже спадчыннасць, я бы сказала, таго месца, адкуль я паходжу родам. Гэта горад Барысаў Менскай вобласці, але мама моя паходзіць з вёскі Цімкі, побач з якой знаходзіцца мястэчка Кішчына Слабада. Гэта мястэчка знакамітае тым, што у ім была напісана першая кулінарная беларуская кніга «Літоўская гаспадыня» мясцовай паненкай Ганнай Цюндзявіцкай, которая пражывала там со сваім мужам Юзефом. І вось у гэтай кулінарнай кнізе быў такі цікавы рэцэптик, который называется яблычны сыр. Это забыты беларускі десерт. Это трошки ў галаве ламаецца, калі чуе першыню такое спалучэнне, што значыць яблычны сыр? Ці ёсць там малако? Ці як можна сыр зрабіць яблыкаў? Нет, там няма малака, але можна нават пашырыць гэта паняцце да фруктовых сыроў, я бы сказала так. Яблыкі, мёд альбо цукар у сучаснай ужо інтэрпрэтацыі, цэдра цытрусавых і набор спецый молатых. Нет, такое тоже есці не будзеш. Это дакладна не твоё. Вось, гэта імбір, гваздзік і чорны духмяны перац з гарошкам вельмі доўгі час пратушваюцца да стану такога густога пюрэ, который можна лыжкай набраць, і яно не будзе падаць. Тут выходзіць такое желе, ці пасціла, ці мармелад, мы бачым. Чаму ж это все ж таки сыр? А сыр, потому что тэхналогія пресавання і сушкі. То бок гэта вытушаная маса кладзецца ў клінок, альбо у мяне ў марлю, і ставіцца пад прэс. Некалькі дзён гэта все сохне, пакуль не сцячэць лішняя вадкасць, і потым мы гэта ставім в халадзільнік, і на працягу доўгага часу, хаця бы паўмесяца, месяц, гэта все трэба падсушыць. І то бок як і сыр, паўцвёрдыя, цвёрдыя сыры, прычым самае цікавае, што это старая кансервацыя яблыкаў, варыянт кансервацыі яблыкаў. Раней жа зімовыя гатункі яблыкаў, яны не маглі доўга захоўвацца, не было яшчэ такой селекцыі, а з яблыкамі трэба было штосьці рабіць. У зімовых яблыках вельмі кшталт антонаўкі, там вельмі многа пектына, который дапамагае жаліраваць гэты прадукт, рабіць яго такім шчыльненькім. І калі мы яго все это вытушым, пакладзем, падсушым, вытрымлівалася мінімум да калядаў, да каталіцкіх калядаў, да 24 снежня. І гэта быў адзін з 12 прадуктаў, которые клалі на стол, на вігілію. Я не магу сцвярджаць, што гэта такі
продукт дасяжны любым слоям грамадства, потому что пакуль мае даследаванні, мае цікаўнасці паказваюць, што все ж таки гэта больш шляхецкі такі як бы прадукт. Вот. Але тым не менш ён быў вядомы. А чаму буслы селяцца масава ўздоўж Нёмана ў Любчы? Потому што ім тут вельмі комфортна. У першую чаргу белыя буслы, так? Чорныя буслы, яны дзікія, яны любяць селіцца ў закінутых такіх некранутых лесах, а вось белым буслам, наадварот, патрэбна прысутнасць чалавека. Ім не патрэбны людзі, але каля людзей ёсць зручныя пляцоўкі, на которых можна зрабіць сваё гнездо раз, а па-другое, гэта іх часткова абараняе ад хіжакоў. Менш хіжыя птушкі лётаюць там, дзе ёсць чалавек, прыблуды сабакі бегаюць, то бок ім спакайней побач з людзьмі, менш усіх вот іхніх ворагаў ёсць. А Нёман прям за агародамі у людзей пачынаецца, можна сказаць, вельмі блізка. Это значыць кармавая база. Жабкі, вужыкі, гадзюкі, дайцаны і мышак ядуць. Так што ім тут і месца, дзе можна жыць і чым можна харчавацца. Але, ведаеце, калі бусел селіцца все ж такі непасрэдна на доме, на даху, гэта не зусім добра, бо з цягам часу буслянка толькі расце ў вышыню і ў шырыню, яна ўвесь час рамантуецца і носяць туды самыя розныя рэчы, прылады рознай вагой. І мне расказвалі, што самыя такія велізарныя старыя буслянкі, яны могуць быць такія ледзьве не двухузроўневыя, нават до 300 кілаграмаў. Уявіце сабе, якая ідзе напруга на дом, на дах, і гэта можа скончыцца вельмі сумна, потому што ці дах абваліцца, ці яшчэ што-небудзь. Любчанскі замак вядомы з 16 стагоддзя. Ён пачынаў будавацца яшчэ Янам Кішкам, але цалкам збудаваны, і ўжо ягоны росквіт прыходзіцца на перыяд, калі ім валодалі радзівілы. Это ўжо 17 стагоддзя. Ён перажыў дастаткова такі некалькі стагоддзяў актыўных войнаў, заняпаду, і ў 19 стагоддзі ім завалодалі арыстакраты Набокавы Фальцфейны, і пры іх ужо, можна сказаць, быў другі росквіт гэтага месца. Вось, потому што яны пад дзве захаваўшыся аўтэнтычных вежы, яны пабудавалі палац. Зараз на гэтым месцы знаходзіцца стары будынак школы. Вось, але доўгі час тут менавіта быў палац арыстакратычны, такім неагатычным стылі зроблены. За намі трошкі ў баку тут флігель, таксама вось ён тых часоў захаваўся. Але так атрымалася, што падчас Першай сусветнай вайны на гэты прыгожы палац упала бомба, засталіся толькі рэшткі гэтага будынка. Вось, і пасля, ужо ў савецкі перыяд, на гэтым месцы была пабудаваная школа. Старая школа, поэтому мы бачым зараз, што там ёсць літаркі СШ. У будынку гэтай школы месцілася бібліятэка наша пасялковая, а будынак таго ж самага флігеля, вот, ён нават быў разбіты на кватэры, і тут, па-мойму, дзесьці да 2015 года на замку нават жылі людзі. Людзі адсюль былі цалкам адселены, і тут вядзецца будоўля. Бібліятэка таксама з'ехала, і цяпер уже можна сказаць, што гэта менавіта такі архітэктурны аб'ект, звязаны з Любчанскім замкам цалкам. Вось. Не населены людзьмі. Палац Набокавых Фальцфейнаў яшчэ цікавы тым, што тут нарадзіўся сусветна вядомы кампазітар класічнай музыкі Мікалай Набокаў. Вось. І так атрымалася, што ягоны стрыечны брат Уладзімір Набокаў стаў сусветна вядомым пісьменнікам, эмігрантам, а Мікалай Набокаў стаў таксама эмігрантам, але сусветна вядомым кампазітарам. У Любчы ёсць вельмі прыгожы мост цераз Нёман у бок Налібоцкай пушчы. На другім баку мы ўжо можам бачыць лес, там пачынаецца Налібоцкая пушча. І мяркую, што з гэтым месцам магла быць звязаная мясцовая прыгожая легенда, чаму Любча называецца Любчай. Аднойчы князь Міндух ездзіў на паляванне ў Налібоцкую пушчу і на пераправе цераз Нёман сустрэў вельмі прыгожую дзяўчыну, которую звалі Маркай. І настолькі яе ўпадабаў, што зрабіў яе сваёй жонкай, вялікай княгіняй Мартай. У гонар гэтай сустрэчы, у гонар іхняга кахання, іхняй любові, паселішча на беразе Нёмана, дзе адбылася гэта сустрэча, было названае Любчаю. Вось такая романтычная легенда, звязаная з назвай нашага мястэчка.
Калі паўстала пытанне, што мы набылі тут дом, участак, конечно, для маёй мамы гэта было трошки, напэўна, дзіўнавата, потому што яна сама з'ехала з вёскі, хацела жыць у горадзе і жыве ў горадзе, в прынцыпе. Але разам з тым вёска з яе, кажуць, не з'ехала, яна все роўна даглядае з цёткай родны дом. Ёй гэта было і зразумела, бо яна вырасла ў такіх умовах, але яна і разумела, насколькі гэта непрост. Ну, а мужева мама нармалёва к этому аднеслася, это наш выбор. І наадварот, яны з вялікім задавальненнем прыязджаюць к нам у госці, хаця яны жывуць за 5000 кіламетраў адсюль, але яны вельмі любяць Любчу, козаў, прыроду. Там яны жывуць у кватэры, а тут яны таксама душою адпачываюць, бо шмат часу могуць на прыродзе праводзіць.